Ядвіга, Люцина, Таисия, Надея, Людмила, Татьяна. Не дзяўчаты, а кветкі. Не галасы, а званочкі. Іх называлі песнярами ў спадніцах. Але яны не крыўдзіліся. Бралі чэшскія гітары ў рукі і пачыналі ствараць сваю гісторыю. На беларускай эстрадзе 70-х узыходзілі новыя зоркі. Прывітанне! У эфіры праграма «Беларусь як песня». І ў наступныя паўгадзіны давайце паспрабуем адчуць час. Той час, у які мы раслі, кахалі і марылі. Аднаго разу дастаткова толькі некалькі нот, каб успомніць усё. З дапамогай фонду Белтэлерадыёкампаніі сёння мы ўзгадаем песні ансамбля «Верасы». І пачнем з кампазіцыі, якая так і называецца «Травы детства». Запіс 1977 года. Позову, и вдруг оно нахлынет холодком колодцев и крениц, сладковатой горечью полыни, пересвистом и волки. Давай возьмем Васю Раінчыка, ён жа зараз без працы, казалі ў адзін голас Александра Ціхановіч і Ядвіга Паплаўская. Гэтая прапанова з'явілася не на пустым месцы. Былы кіраўнік Верасоў Юрый Рамашэўскі трапіў у адну непрыемную гісторыю. Ён быў выключаны з камсамолу і звольнены з пасады. Прапанавалі ўзначаліць калектыў Паплаўскай, але тая адмовілася. А Раінчык на той час скончыў кансерваторыю і па вечарах зарабляў у рэстаране. Настане час, і жонка Васіля Петровича Ірыны Цвяткова ў адным з інтэрв'ю скажа: «Я падлічыла, ён напісаў 76 песен для верасоў, а ўсяго ў рэпертуары ансамбля 156. Песня «Пусть будет мир цветным» таксама належыць аўтарству Васіля Раінчыка, а на відэастужку была запісана ў 1977 годзе. Неужели 7 звонких нот в тишине могут стать только воющим звуком? Неужели 7 нежных цветов радуги могут стать только одним цветом — черным? Чернела земля.
гробовые дожди. После них пестрой радуги жди. Зелен луг и желтеют стога. Черный дождь, черных радуг дуга. Наш совсем невелик шар земной. Белый, желтый он и голубой. Вспыхнет где-то кровавый пожар. Темно-черные пачкают жар. Белым будь снег, и чистым белым будь снег, искристым белым будь снег, всегда будь белым. Белым будь дом, под небом теплым будь дом, и с хлебом белым будь дом, не обгорелым. Самая вядомая пара верасоў – Ядвіга Паплаўская і Александр Ціхановіч. Увогуле, у ансамблі склалася шмат сем'яў. Надзея Мікуліч выйшла замуж за адміністратара верасоў Барыса Белага, Людмила Ісупова – за гукарэжысёра. Мікуліч успамінала, што ў савецкіх гасцініцах нельга было сяліцца ў адным нумары мужчыне і жанчыне, калі ў пашпарце адсутнічаў штамп аб шлюбе. Так мы праходзілі рэгістрацыю як належала, але жылі парамі. Потым, калі праязджалі ў Мінск, чамусьці толькі мяне і Ядзю выклікалі ў мясцовы камітэт партыі і чыталі натацыі. Саша з Борам чакалі нас пад дзвярыма. Я хожу закаханы у твае краявіды і шапчу як прызнанне: о мой край дарагі. Зноў нясу табе ў споведь і трывогі, і крыўды, і надзеі, і ўцехі, і любоў, і грахі. Зноў нясу табе ў споведь і трывогі, і крыўды, і надзеі, і ўцехі, і любоў. Далеких вандровак я навеки вернулся в засень клёнаў твоих. Толькі з роднага долу, толькі ў роднай дуброве, як не дрэвам, хоць кветкай прарасту для жывых. Толькі з роднага долу, толькі ў роднай дуброве, як не дрэва, хоць кветкай прарасту для жывых. Як не дрэва, хоць кветкай прарасту для жывых. У 1983 годзе у адным толькі Узбекістане верасы давалі за месяц 120 канцэртаў. Мы праязджалі з гастроляў і маглі купіць машыну, мэблю, раяль і яшчэ на одну машыну, скажа аднойчы Ірына Цвяткова. Аднак Александр Ціхановіч тую пару ўспамінаў так. У Самары падчас канцэрту адзін мужчына ўручыў нам авоську са словамі: «З'ешце, сёння вы, напэўна, галодныя». Пасля канцэрта ўсім калектывам дзялілі падарунак: слоік цёплага супу з макаронамі, бутэрброды з салам і каўбаскай і паўбутэлькі вермута. Уяўляеце, чалавек цалкам шчыра аддаў нам усё, што яго сабой было. А верасы, не шкадуючы, аддавалі ўвесь свой талент во імя любви. Про любовь, вот опять я пою про любовь. В это слово поверил я вновь, в нем не только к любимой любовь. Я люблю
светлую землю мою. Этот мир у беды на краю, и об этой любви я пою. Мы к далеким рванулись мирам, там никто не откликнулся нам. Лишь летит тополями пыля голубая планета Земля. Перед ней, как и все, я в долгу. Я пою это все, что могу, и прошу вас во имя любви. Все, что можете, сделайте вы. Про любовь вновь на всех языках я пою. I wish happiness for all of you, and in happiness yours I love you. Я прошу вас на всех языках, я прошу. Je demande le pluie pour le monde, demandez le pluie pour le monde. Мы к далеким рванулись мирам, там никто не откликнулся нам. Лишь летит тополями пыля голубая планета Земля. Перед ней, как и все, я в долгу. Я пою это все, что могу, и прошу вас во имя любви. Все, что можете, сделайте вы. Прошу вас во имя любви, все, что можете, сделайте вы. Хачу паглядзець, як простыя людзі падымаюць будоўлю стагоддзя. І ў 79 годзе амерыканскі папулярны спевак Дин Рид прыехаў у СССР здымаць музычны фільм пра БАМ Байкала-Амурскую магістраль. Аднак Рыду патрабаваўся ансамбль. Гэтае пытанне курыраваў сам ЦК Кампартыі. Як і чаму? Але абраны былі верасы. На БАМе не было ніякіх гасцініц, толькі палаткі, вагончыкі, а вакол непраходная тайга. У такіх умовах жылі не толькі будаўнікі, але і артысты. Выступалі пад адкрытым небам, а вакол стаяла 30 000 чалавек. Падчас другого прыезду Дина Рыда ў Савецкі Саюз верасы разам працавалі з ім у канцэртным туры па маршруце Мінск, Кіеў, Ленінград, Масква. У фондзе Белтэлерадыакампаніі 35 гадоў захоўваецца унікальны відэазапіс гэтага сумеснага выступлення. I'm going to Kansas City, Kansas City, here I come. Here I come, here I come, here I come. I'm going to Kansas City, Kansas City, here I come. Here I come, here I come, here I come. They got some crazy little women there, and I'm gonna get me one. I'm gonna be staying on the corner, 12th Street and Vine. 12th Street and Vine. I'm gonna be staying on the corner, 12th Street and Vine. 12th Street and Vine. With my Kansas City baby and a bottle of Kansas City wine. Well, I might take a train, I might take a plane, but if I'm to walk, I'm going just the same. I'm going to Kansas City, Kansas City, here I come. Here I come, here I come, here I come. They got some crazy little women there, and I'm gonna get me one. Take it away, yeah! Gotta find a brand new baby, that's the reason why I'm going to Kansas City, Kansas City, here I come. Here I come, here I come, here I come. They got some crazy little women there, and I'm gonna get me one.
They got some crazy little women there, and I'm gonna get me one. Yeah, they got some crazy little women there, and I'm gonna get me one. Я ж нават з Дзінам Ридам спявала. Мы прыехалі з Іркутска, сустрэліся на сцэне. Ён пачаў выконваць кампазіцыю ў стылі рок. А я ведала англійскія словы і пачала падпяваць яму. Атрымалася цудоўная імправізацыя. Так распавядае пра гэтыя творчыя сустрэчы Надзея Мікуліч. Потым, калі Мікуліч нарадзіла дзіця, Рыд пераслаў ёй ноты, каб яшчэ раз праспяваць разам. Але яна ўжо не змагла. Прапаў голас. Не сакрэт, што састаў верасоў мяняўся некалькі разоў. Аднак пасля сыходу з ансамбля Паплаўскай Ціхановіча Васіль Раінчык мусіў падсцілкаваць калектыў маладою крывёю. Так у ансамблі з'явілася Юля Скараход. Яна і спявала, і грала на сінтэзатары. Прычоска а-ля Саманта Фокс, скураны касцюм і новы эпатажны вобраз гатовы. Вы можете ацаніць яго ў песні «Где-нибудь, когда-нибудь». Близко ли, далеко ли, тает над землей голубое облако, воздушный замок мой, там светла печаль, даже боль легка. Но уносит вдаль ветер облака. Яна была д'ябальскі працаздольнай. У 8 гадзін раніцы стаяла ў мяне дома пад дзвярыма, маўляў, пайшлі працаваць, успамінаў Васіль Раінчык. У хуткім часе ў ансамблі з'яўляецца новая фаварытка – Анжэліка Ялінская. Ліка – пераможца першага ў Беларусі конкурсу прыгажосці. Цягам 5 гадоў Васіль Раінчык рабіў з Ялінскай спявачку. Напісаў для яе аж 40 песняў. Ліхтарык – адна з іх. Вечерние бульвары, коли кончается кино, золотистые лихтары мелькает мне в мое окно. Над окном моим зорки, зорки, не самотные зорки, а я снова одна. Гали ты мой, гали со мной, горить ліхтарик нам з тобой. А без мяне ліхтарик гасне у вогне. Шорох саду ночного, одна альтанка на двоих. Мне не треба нічого, ни от тебе, ни от чужих. Что было поміж нами, станет с нами. И не вспомним мы сами про смуток
Гэта 89-м можна было ўжо ўсё. І кароткія спадніцы, і высокія батфорты. А ў 76-м у вусах нікога не пушчаць. Пад такім лозунгам праходзілі здымкі блакітнага агеньчыка ў Маскве. Загадалі ўсім артыстам пагаліць вусы і бароды. Такое было ўказанне старшыні дзяржаўнага тэлерадыёкамітэта Лапіна. Выключэнне зрабілі толькі грузінам і песнярам. Ад вусоў Александра Ціхановіча адчапіліся толькі ў 79-м, калі праспяваў Малінаўку. Ну, а пасля песні «Карнавал» ніхто ўжо на вусы і не глядзеў. У сярэдзіне 80-х менавіта «Карнавал» стаў хітом Савецкага Саюза. Арыгінальны запіс мы зараз і паглядзім. Мы приглашаем вас на праздник, на волшебный карнавал. Наш карнавал, красавец всех короновал. Сегодня каждый встретит счастье, то, которое искал. Пойте на карнавале, смейтесь на карнавале. На карнавал, мы приглашаем вас на бал. Мы приглашаем вас на праздник, на волшебный карнавал. Мы приглашаем всех друзей со всей земли, с планеты всей. Смелей танцуется с друзьями и поется веселей. Пойте на карнавале, смейтесь на карнавале. Приглашаем вас на праздник, на волшебный карнавал. И для друзей, ты ничего не пожалей. И сам на нашем карнавале станешь лучше и добрей. Пойте на карнавале, смейтесь на карнавале. Пойте на карнавале, смейтесь на карнавале. Час бязлітасны. Ён пакідае ў мінулым падзеі і постаці. Аднак існуюць рэчы пазачасовыя. Яны працягваюць гучаць праз пакаленні эпохі кранальнымі галасамі, пранізваюць наскрозь, дабіраючыся да чагосьці вельмі глыбіннага, асабістага ў кожным з нас. Вы глядзелі праграму «Беларусь як песня». Сустрэнемся роўна праз тыдзень. Да пабачэння.